Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і абмеркаванне сённяшняга дня мы пачынаем з нашым гостем, палітычным аглядальнікам Радыё Свабода Валерыем Карбалевічам. Добрый дзень, спадар Валера. Вітаю. Шмат тэмаў у нас назбіралася за апошнія дні для абмеркавання, але перш чым мы перайдзем да палітычных гэтых поглядаў і разважанняў, я хацеў бы даць магчымасць спадару Валеру выказацца з нагоды трагедыі, якая напаткала, відаць, наша ўсё беларускае грамадства. Пайшоў з жыцця учора Пётр Садоўскі, першы амбасадар у Нямецчыне незалежнай Беларусі, мовазнаўца, пісьменнік, вельмі дасведчаны чалавек. І з гэтай нагоды я хацеў бы, каб вы пару слоў пра спадара Пётра сказалі. Так, гэта выбітная постаць для Беларусі, чалавек, у якім спалучалася вельмі розныя рэчы. Гэта і грамадзянская пазіцыя, беларуская ідэнтычнасць, шырокі кругазор, фактычна энцыклапедычныя веды, веданне моваў, тое, што увасабляецца ў слове інтэлектуал. Я меў гонар з ім праводзіць перадачы на Радыё Свабода, экспертыза свабоды па міжнароднай палітыцы. Фактычна, як першы амбасадар Беларусі ў Нямецчыне, ён быў нейкі час, пэўны час, доўгі час галоўным, а можа і адзіным адмыслоўцам па замежнай палітыцы Нямецчыны. Таму заўсёды прыемна было з ім абмяркоўваць, ведаючы ягоныя вялікія веды пра Нямецчыну, і нават калі ён ужо сышоў сваю пасаду, ён працягваў сачыць за нямецкай замежнай палітыкай. Таму вечная памяць. Цалкам падтрымліваю гэтыя словы спадара Валера. Мы некалькі разоў таксама са спадаром Пётром Садоўскім сустракаліся, і ў студыі Еўрарады ў тым ліку. Вялікая страта, вечная памяць. Давайте зараз, спадар Валер, перайдзем да надзённых нашых пытанняў і з того, што адбываецца вакол нашай краіны, якую так любіў Пётр Садоўскі. Давайте пачнем, можа быць, з заяваў учорашніх, якія прагучалі ад Лукашэнкі падчас сустрэчы з вышэйшым вайсковым камандаваннем. Сярод іншага, гаворачы там, безумоўна, у сваім стылі пра танкі НАТО, якія грукочаць каля межаў мірнай, міралюбівай Беларусі, пра нейкія там шпіёнскія скіраванасці супраць Беларусі, пра правакацыі на паўднёвай мяжы і гэтак далей. Ён той жа час, звяртаючыся да вайскоўцаў, сказаў, што нам гэтая вайна не трэба, і на гэтую бойню ніхто вас адпраўляць не будзе. Ці верыце вы ў гэтыя словы? Як вы да іх ввогуле паставіліся, і ці гэта была сапраўды нейкі такі месседж, ці проста такая заява абы сказаць? Не, я думаю, што сапраўды Лукашенко не хоча вайны. Як і беларускія генералы, як і ўвогуле ўсё беларускае грамадства. У гэтым пытанні у вельмі моцна расколатым беларускім грамадстве існуе кансэнсус, існуе адзінства, што гэтая вайна, якую вядзе Расія супраць Украіны, гэта чужая вайна, гэта не наша, не беларуская вайна. І тут Лукашенко і ў пэўным сэнсе шчыры. Іншая справа, што ён апынуўся у статусе закладніка сваёй палітыкі адносна Расіі, закладніка свайго сяброўства, свайго хаўрусу з Расіі. У 2020 годзе, каб выратаваць сваю ўладу, ён пайшоў на цесны саюз з Расіяй, пайшоў на тое, каб прыняць
вялізную залежнасць Беларусі ад Расіі. Ну а потым, калі пачалася вайна, то вылузацца з гэтай залежнасці ўжо вельмі цяжка, хоць ён і спрабуе. І зараз ягоная палітыка, гэтая палітыка нейкага балансавання, з аднаго боку не ісці далей у падтрымцы Расіі, спрабаваць, магчыма, нават у нейкім сэнсе дыстанцыявацца. Вось гэтая заява, заклік сакратара Рады бяспекі Александра Вольфовича да беларусаў: не едзьце ў Расію. Ну, мне падаецца, гэта вельмі знаменальны заклік. То бок Расія саюзная дзяржава, на якую, так сказаць, у гэтага рэжыма усялякі спадзел, і эканамічны, і ваенны, і энергетычны, і інфармацыйны, які заўгодна, і адначасова адчуванне, што гэта небяспека. Расія цяпер не толькі элемент падтрымкі, Расія элемент небяспекі, элемент нават пагрозы. То бок Расія – гэта праблема сёння для Беларусі. І вось у гэтай заяве Вольфовича практычна, можна сказаць, такое адчуванне ёсць. Ну, але з іншага боку нічога акрамя закліку не адбываецца, працягваецца і праца военно-промыслового комплекса Беларусі на Расію, працягваецца продаж паліва Расіі, якая перажывае паліўны крызіс. Працягваюцца, дарэчы, усе паездкі турыстычныя у Расію, усе турыстычныя агенцтвы як працавалі, так і працуюць, прадаюць путёўкі ў расійскія там санаторыі, і, здаецца, нават у Крым працягваецца, працягваюць людзей накіроўваць. Таму заклікі гэта адно, а рэальная палітыка яна не мяняецца, бо цяжка памяняць, бо вельмі вялікая залежнасць. Ну і з іншага боку, гэта спроба не раздражняць Украіну. І вось тут вельмі цікава, як павярнулася сітуацыя на 180 градусаў. У пачатку вайны палітыка Киева была не правакаваць Лукашенко. Давайте будем не правакаваць яго, не рабіць нешта такое, што яму не падабаецца, закрываць вочы на тую падтрымку, якую Беларусь аказвае Расіі. Але не злаваць яго, каб не адкрыўся новы фронт, фронт з поўначы, фронт з Беларусі, бо ён вялікі, гэта адцягвае сіл. Цяпер сітуацыя памянялася зеркальным чынам. Цяпер лінія афіцыйнага Менска: не злаваць Кіеў, не злаваць Зеленскага, не правакаваць яго. Таму гатовыя там і некія рэтрансляторы, ці то закрыць, ці то перапыніць іх працу до конца, такі незразумела, што з імі здарылася. Ну і нават папрасіць прабачэння у Владимира Александровича. І гэта вельмі важна, вельмі паказальна, то бок Беларусь адчувае сваю безабароненасць перад узброенымі сіламі Украіны, пра што Лукашенко і казаў у інтэрв'ю Аль-Арабія. І в гэтым плане Лукашенко добра разумее, што чакаць падтрымкі і абароны ад Расіі не выпадае, бо Расія сама сябе абараніць не можа, і кожны дзень інфармацыя пра новыя разбурэнні, новыя атакі на некія стратэгічныя аб'екты, найперш нафтаперапрацоўчыя прадпрыемствы. І таму Лукашенко і так спрабуе неяк, як любяць цяпер казаць ва Ўкраіне, прапетляць паміж неабходнасцю захоўваць саюз з Расіяй з усімі наступствамі, ну і спроба ніякім чынам не раздражняць Украіну, каб не справакаваць нейкія сілавыя дзеянні з таго боку.
Два момента хотел бы адзначыць у сувязі з вашим адказам. Давайте пачнем вот с апошніх ваших словаў про тое, что не злаваць Украину. Тым не менш, калі мы прыгадаем гэтую гісторыю с рэтрансляторами, я разумею, что дакладнай інфармацыі у нас няма. Афіцыйны Мінск маўчыць, Лукашенко ніяк не каментуе гэтую сітуацыю. С украінскага боку і ад экспертаў даходзяць розная інфармацыя, нават ажно до таго, што усе гэтыя 4 рэтрансляторы па выніку выключылі не па загадзе Лукашенко, а па загадзе там Зяленскага, Сырскага ці там каго яшчэ, але выключыла Украіна, карацей кажучы. І для гэтага ёсць усе падставы меркаваць, і словы тыя ж самыя троху недасказаныя, але тым не менш таго ж самага Сырскага і гэтак далей. То бок, калі сыходзіць з таго, што сапраўды Украіна зрабіла нейкія крокі, каб свой жа папярэджанне, сваю ультыматум выканаць, то як это ўспрымаць тады з пазіцыі не злаваць, не напружваць Кіеў? Ну, бачыце, беларускія ўлады, разважаючы рацыянальна, маўчаць, ніяк не каментуюць, таму што сказаць, што мы самі іх адключылі, ну, гэта, па-першае, страціць твар, па-другое, гэта уступіць у пэўны канфлікт з Расіяй. Ну, во всякім разе, публічны, тады ўсе гэтыя блогеры скажут, да, бацька продаўся, здрадзіў і так далей. Вось. Ну, а адказваць жорстка, што ніякіх ультыматумаў мы выконваць не будзем, патрабаванняў не будзем, як працавалі гэтыя рэтрансляторы, так і будуць працаваць, таксама нельга, бо можна справакаваць Украіну. Таму самае рацыянальнае рашэнне гэта просто маўчаць, зрабіць выгляд, што нічога не адбываецца. Як кажуць, пэўны час казалі прапагандысты беларускія, а ніякіх там рэтранслятораў і не было. Не было праблемы. Ну, вось, як бы, мне падаецца, гэта самая рацыянальная лінія з гледзяча афіцыйнага Мінску. Давайте зробім выгляд, што нічога не было, і нічога не будзе далей, і таму мы не вступаем у вайну, мы не падтрымліваем, мы не суагрэсары, мы ўвогуле за мір. Ну, з гэтага боку, да, можа быць, афіцыйнага мінская пазіцыя правільная. З другога боку, мы бачым, якія тэзісы прасоўвае прапаганда. А улічваючы тое, што прапаганда без дазволу такое заяўляць наўрад ці асмеліцца, ну, то атрымліваецца ўсе эти выказванні, пачынаючы ад таго, што гэта па аўтобусах украінцы стралялі, гэта правакацыя, і працягваючы ўсе астатнія вот гэтыя выкрыкі, наезды і абвінавачванне, гэта ўсё ж такі што? Праца на унутраную сваю зэт-аўдыторыю, умоўна кажучы, і на расійскую таксама, што паказаць, што ну, вот, Лукашенко-то хітрый, ён маўчыць, а наша-то сапраўдная пазіцыя, вот, яе вот наши, так сказать, глашатые выказваюць. Ну, а ў Киеве не звяртаюць на гэтых балезных увагі і как бы таму, што выгадна ўсё ж таки, каб Мінск маўчаў. Ну, тут два моманты, якія могуць тлумачыць вось гэтую сітуацыю, такі разнабой, да. З аднаго боку так, сапраўды, магчыма, тут розныя рупары гавораць на розныя аўдыторыі. Так, прапаганда гаворыць на ўнутраную аўдыторыю, на насельніцтва, на расійскую аўдыторыю, що як было, так і ёсць, нічога не мяняецца. Ва ўкраіне нацысцкі рэжым, мы саюзнікі з Расіяй, і тут як бы ўсё як было, так і ёсць. Вось. Ну, а сам Лукашенко, генералы, дарэчы, кажуць рэчы, каб гэтыя рэчы пачулі ва ўкраіне, пачулі ў Кіеве і як бы правільна ацанілі сігнал. Магчыма, не толькі ў Кіеве, магчыма, і на захадзе. Вось, і таму такі разнабой.
Але мне падаецца, тут ёсць іншае тлумачэнне, якое тлумачыцца тым, што вось за гэтай пэўнай эвалюцыяй у пазіцыі афіцыйнага Менску не ўсе уважліва сочаць і не ўсе паспяваюць. І таму не заўсёды прапаганда хутка рэагуе на, скажем так, пэўную карэкціроўку афіцыйнай пазіцыі. Больш за тое, звярніце ўвагу, што і Міністэрства замежных спраў пакуль не адаптуецца да, скажем так, гэтай карэкціроўкі. Вось, глядзіце, там быў скандал з выступам намесніка замежных спраў у еўрапейскай інстытуцыі, які потым прыбралі з публікацый, які, так сказаць, поўнасцю ішоў у разрэз з лініяй і адміністрацыі прэзідэнта, і ваенных, вайскоўцаў беларускіх. Вось, і таму я тут магу патлумачыць гэта і тым, што не ўсе хутка зрэагавалі на пэўную змену установак, на пэўную змену карэкціровак. Вось. І паколькі яснай і дакладнай установкі, як каментаваць гэта няма, то адныя, так сказаць, службы працягваюць па інерцыі працаваць так, як працавалі, бо ніякіх загадаў памяняць пазіцыю ці ва всякім разе скарэктаваць яе няма. Таму і атрымоўваецца ў пэўным сэнсе і такі разнабой. Я і, магчыма, і гэтым магу патлумачыць вось гэтыя рознагалоссі у пазіцыі афіцыйнага Менска. Ну і як працяг гэтай заявы Лукашэнкі пра тое, што пасылаць нікога на бойню ва ўкраіну ён не будзе, прагучалі словы спачатку Владзіміра Зеленскага, які у інтэрв'ю Financial Times сказаў пра тое, што Лукашенко яму нагадвае гульца ў казіно, які прыйшоў у казіно не ў той дзень. Ён быў перакананы, што сарве джекпот, але не выйграў нічога. Ён мае на ўвазе, што вось, відаць, гэты гульню джекпот у гульню вайсковае казіно Пуціна. Але хорошая навіна у адрозненні ад Пуціна заключаецца ў тым, што, на мой погляд, ён усведамляе рызыкі, ён цалкам іх усведамляе. А калі ты разумееш, што вайна праіграна, не праіграна, але цябе хочуць уцягваць далей, то ты будзеш рабіць усё, каб цябе не ўцягнулі. Вось такія словы трошку блытаныя Зеленска, але тым не менш сэнс у тым, што ён перакананы, Лукашенко зробіць усё магчымае, каб яго яшчэ глыбей у гэтую вайну Пуцін не ўцягнуў. Следам прагучалі словы ад кіраўніка офіса прэзідэнта Буданова, які таксама заявіў пра тое, што ён не бачыць на сёння пагрозы з боку Беларусі. Як вы ўспрымаеце гэтыя словы і чым словы Зеленскага адрозніваюцца ад словаў Буданова? Дакладней, можа быць, думкі і месаджы, якія адзін і другі скіроўвае. Найперш наконт казіно. Праблема ў тым, што Лукашенко прыйшоў у казіно, калі была адна гульня до пачатку вайны, а потым з 22-го года, з лютага, пачалася другая гульня. І Лукашенко вымушаны быў пачаць у гэтую другую гульню, хаця і не вельмі ёй хацеў удзельнічаць. Вось, я б так патлумачыў гэтую сітуацыю, а куды ўжо выйти, так сказаць, выхад зачынены, ужо адсюль не выйдзеш, і таму даводзіцца гуляць гульню, якую ён бачыць, што выйгрыша тут няма асабліва на гарызонце. Вось. Што тычыцца розных акцэнтаў, скажем так, у пазіцыі Зеленскага і Буданова, так, сапраўды, яны бачацца. Калі Зеленскі кажа, што ёсць пагроза ўцягвання Беларусі ў вайну,
Вось і таму папярэджвае усяляк Лукашенко, ажыццяўляе ўсё новыя і новыя інфармацыйныя атакі на яго. То пазіцыя Буданова іншая, ён не бачыць рэальнай пагрозы вайны з боку Беларусі. Чым гэта тлумачыцца, мне цяжка сказаць. Магчыма, што пэўны плюралізм больше ва всякім разе, чым у беларускім кіраўніцтве існуе ва ўкраінскім кіраўніцтве. Магчыма, пэўныя развагі пра тое, што Буданов таксама мае намеры ўдзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах, як і Залужны. І тут таксама, так сказаць, першие кроки на шляху, каб неяк отстроиваться от Зеленского. Ну, это мои фантазии абсолютно. Ну, а магчыма, гэта спроба неяк супакоіць, скажем, еўрапейскія краіны, бо вайна паміж рэальная, баявыя дзеянні, сілавыя дзеянні паміж Беларусю і Украінай, гэта азначае, што вайна вельмі моцна наблізіцца ў Европу, да Европы, і гэта зусім не абрадуе суседнія з Беларусю краіны, НАТО, краіны Еўрапейскага звязу, Польшу, Літву, і таму пэўныя насцярогі з таго боку ёсць, і Буданов, магчыма, хоча іх супакоіць. Ну і в пэўным сэнсе супакоіць і кіраўніцтва Беларусі, сказаць, што, маўляў, мы не збіраемся атакаваць вас. Таксама мне падаецца, гэта важна. Ці можна казаць, што вось гэты такі вот эскалацыя, там не сказаў бы, што пік, але такі падвышаны ўзровень эскалацыі, які мы назіралі яшчэ тыдзень таму паміж Кіевам і Мінскам, ён зараз, дзякуючы гэтым выказванням з двух бакоў, з Мінска і з Кіева, ён як бы пайшоў на спад, і наколькі доўга ён можа пратрымацца? Цяжка сказаць, наколькі ён пайшоў на спад. Во всякім разе, пакуль ён не ідзе на пад'ём, што важна. Наколькі гэта можа ўсё пратрымацца, вельмі цяжка тут даваць прагнозы, бо ўвогуле вайна ідзе паміж Расіяй і Украінай, ідзе па шляху эскалацыі. Бачыце, атакі на Кіеў становяцца ўсё больш моцнымі, агрэсіўнымі, ўсё больш грамадзянскага насельніцтва гіне. Свайго боку Украіна таксама адказвае, і я не выключаю, што зноў жа некія дроны будуць залятаць і на тэрыторыю Беларусі з таго і з другога боку, і трапляць у некія аўтобусы, якія едуць з Беларусі. Ну і я не выключаю, што дроны могуць трапляць па, скажем, транспарту, які везе паліва і бензін беларускі ў Расію. І гэта, дарэчы, таксама вялікая небяспека. Небяспека для беларусаў, якія нейкім чынам задзейнічаны ў гэтай транспарціроўцы. Таму, калі вайна ідзе па шляху эскалацыі, то даваць нейкія гарантыі, што зусім можна пазбегнуць некага абастрэння ў такой сітуацыі цяжка, хаця абодва бакі, афіцыйны Кіеў і афіцыйны Мінск, неяк спрабуюць пакуль што сітуацыю улагодзіць. Ну, можа быць, і спрабуюць, але ў той же самы час вось аб'явілі аб пачатку ля украінскай мяжы вучэнняў, як народнага апалчэння там ці чаго там, па антыдронавыя вось гэтыя вучэнні, прычым там цягам на месяц ці там, ну, наколькі там працяглы час вучэння. То бок гэта ў прынцыпе таксама можа ўспрымацца як нейкая такая эскалацыя, пры жаданні, конечно.
Так, конечно, но я просто хочу нагадать, что с початком войны уже 4 гады вось гэтыя мілітарысцкія гульні, мілітарысцкая лихоманка, яна ўвесь час адбываецца. І некія зборы, і выклікі военноабавязаных, і вучэнні і народнага апалчэння, тэрытарыяльнай абароны, і праверкі гатоўнасці, і некія манеўры. Пастаянна гэта, так сказаць, пастаянная з'ява існавання Беларусі ў гэты час. Таму, калі глядзець вось на гэта, з гэтага боку, то нічога новага няма тут. Тут як бы гэты працэс пастаянны. Але калі сапраўды пры жаданні, то ў гэтым таксама можна ўбачыць некую пагрозу, тым больш што гэтыя вучэнні ці гэтыя прызыў военноабавязаных адбываецца недалёка ад украінскай мяжы, і пэўным сэнсе гэта таксама можна расцаніць як некую пагрозу. Усё залежыць ад гледзішча. Калі ўсё ж таки успрымаць, што зараз с абодвух бакоў робяцца спробы, скажем так, калі там не знізіць, то прынамсі не дапусціць падвышэння гэтага ўзроўню эскалацыі паміж Беларусю і Украінай. Гэтыя ж заявы Лукашэнкі, з якіх мы і пачыналі, пра тое, што я вас там на гэтую бойню пасылаць не буду, і зараз хоць там і гучаць словы там пра пагрозы, там пра эканамічную там і ўсё астатнюю, там нейкая там тэрарызм, ўсё адно как бы праслежваюцца заявы пазбегнуць далейшай канфрантацыі. Ці спадабаецца гэта Маскве? Бачыце, Лукашенко даволі гнутка всяляк петляе. Ён жа кажа, што мы ўвогуле за мір, мы ўвогуле за спынення вайны, і цягам усяго часу вайны, ўсіх 4 гадоў, заклікаў Кіеў найперш спыніць вайну. То бок заклікаў Украіну фактычна да капітуляцыі. І таксама пасылаў сігналы на захад, што ўвогуле мы за мір, мы за мірнае вырашэнне канфліктаў. І як бы гэта лінія нейкім чынам магла трактавацца з Масквы як лінія, якая не супярэчыць пазіцыі Расіі. Бо Расія таксама абвінавачвала у пагрозах менавіта захад. Расія ж пачала вайну, тлумачачы гэта тым, што ёсць пагроза з боку захаду, што захад хоча Украіну усяляк настроіць супраць Расіі, таму нашы дзеянні прэвентыўныя. Таму, у прынцыпе, мы за мір, но вось захад такі каварны, такі падступны, які хоча вайны. І калі вось гэтую лінію працягнуць, так як бы нібыта тут і Лукашенко тут не ідзе ў разрэз з лініяй Крамля. І адначасова Лукашенко ў рэальнасці усяляк падтрымлівае Расію. Падтрымлівае Расію і з палівам, і военно-прамысловы комплекс, і расійская інфраструктура. Прабачце, беларуская інфраструктура вайсковая дапамагае Расіі, як вось гэтымі рэтрансляторамі. І ракетны комплекс «Арэшнік» з'явіўся ў Беларусі, і нібыта ў Беларусі ёсць расійская ядерная зброя. То бок Масква больш глядзіць не столькі на заявы, сколькі на рэальныя дзеянні Лукашэнкі, а нейкіх рэальных дзеянняў, якія б ішлі моцна ў разрэз з афіцыйнай лініяй Расіі, пакуль не бачна.
Весь перамоўны працэс паміж Беларусью і Злучанымі Штатамі Амерыкі, ну, ён таксама дзесьці ішоў у русле перамоўнага працэсу і Расіі з США. Вось, ну, у неких там кірунках ён выйшаў за гэтыя рамкі і пайшоў далей, чым у Расіі, но тым не менш, пакуль рэальных падставаў ну, неяк клапаціцца, неяк трывожыцца у Маскве, ну, во всякім разе на публічным узроўні пакуль не бачна. Калі ёсць нейкія такія заявы, так як кажа Лаўроў, хтосьці там збоку імкнецца там клін уставіць у нашы адносіны, якія моцныя, і гэтым ворагам, якія спрабуюць гэта рабіць, гэта не ўдасца. Ну, вось такі намёк, вось, які можна расшифроўваць, раскадзіраваць па-рознаму. Вось, дарэчы, з нагоды падтрымкі дапамогі з боку рэжыма Лукашэнкі расійскай ваеннай машыне і працы шматлікіх беларускіх прадпрыемстваў на расійскі ваенна-прамысловы комплекс. Намеснік кіраўніка, намеснік міністра замежных спраў Беларусі Ігор Секрэта, відаць, ідучы ў фарватары вось заяваў Трампа пра тое, што там намецілася чарговая ўжо там магчымасці, там бачанне таго, што будзе дасягнута нейкае замірэнне паміж Расіяй і Украінай, прапанаваў, каб Захад спыніў свае пастаўкі зброі Украіне і, маўляў, там, па яго словах, гэта створыць лепшыя, больш спрыяльныя умовы і роўнасць пэўную для перамоваў паміж Украінай і Расіяй. Логіка, канешне, дзіўная, але гаворачы пра некае спыненне па дапамогі вайсковай і узбраеннямі Украіне, неяк Секрэта абышоў тэму паставак Расіі розных, працы беларускіх прамысловых прадпрыемстваў на расійскія ВПК, пастаўкі, можа быць, такіх не наўпроставы ўзбраенні, але розных неабходных кампанентаў з Китая, з Індыі, з іншых краінаў. Вот як увогуле вам падаецца, вот гэтая тэма і гэтая прапанова знойдзе нейкі водгук? Не, ну, Секрэта кажа тое, што фактычна кажуць расійскія афіцыйныя асобы, што мы вядзем вайну не з Украінай, мы вядзем вайну з Захадам, што Захад актыўна падтрымлівае Украіну, Европа найперш не хоча міру, хоча вайны і таму пастаўляе вайсковую прадукцыю, зброю Украіне. Калі б гэтага не было, то вайна б даўно закончылася. І Секрэта, в прынцыпе, паўтарае тое самае. Вось, таму тут якраз логіка зразумелая, але я тут хацеў звярнуць увагу вось на што Секрэта і ўвогуле Міністэрства замежных спраў Беларусі сёння хутчэй выконвае ролю, скажем так, прапаганды, замежна-палітычнай прапаганды. Вось, гэта не дыпламатыя, гэта проста дзеянне некай прапагандысцкай машыны. Вось, і гэта вельмі моцна адрознівае МЗС часоў Максіма Ражанкова ад часоў, ну, скажем, Макея і нават позні час, калі міністрам быў Алейнік, ну а цяпер МЗС гэта прапагандысцкая машына, якая нават працуе часта не ў папад з афіцыйнай лініяй, якую час ад часу прапаноўвае Лукашенко. І гэта таксама яшчэ адзін фенамен, скажем, беларускай палітыкі, таму што ў часы Макея менавіта МЗС праводзіла лінію, скажем так, на некае змякчэнне адносін з Захадам, а сілавікі якраз былі праціўнікамі гэтай лініі, там канфлікт быў паміж МЗС і сілавікамі. Сёння мы бачым наадварот. Генералы заяўляюць пра міралюбства, кажуць, мы за мір, а МЗС як бы праводзіць ранейшую такую агрэсіўную
рыторыку на адрес захада. Дзіўныя рэчы адбываюцца. І у гэтай сувязі як вы лічыце, наколькі змянілася сітуацыя, маецца на ўвазе ў сэнсе перспектыў ўсё ж таки пачатку перамоваў, рэальных перамоў паміж Украінай і Расіяй, дакладней па дасягненні рэальнага нейкага там, ну не міра, но замірэння хаця бы? Ну, пакуль цяжка гаварыць пра перамір'е, пра мір, бо цяпер падзеі развіваюцца па шляху эскалацыі. Вось. І пазіцыя Пуціна тут вельмі жорсткая. Мы будзем працягваць вайну да поўнай перамогі, да дасягнення тых мэтаў, якія былі пастаўлены ў пачатку вайны, і таму збольшваць з гэтага курсу мы не збіраемся. І вось калі глядзець на гэтую рыторыку, то мне цяжка уявіць, што наперадзе можна чакаць нейкіх перамоваў. Ну, калі нават гэтыя перамовы і будуць, то гэта будуць перамовы прыкладна такія, якія былі вось мінулым годам, калі сабіраліся, гаварылі і фактычна адзінае, пра што дамовіліся, это пра абмен палонных, пра абмен забітых. Вось, і на гэтым усё. Бо бакі не гатовы былі да рэальных кампрамісаў. І сёння пакуль яны не гатовы, таму калі нават фармальна нейкія перамовы і пачнуцца, то пакуль я не бачу змястоўных крокаў да кампрамісу, бо пакуль пазіцыі бакоў настолькі вялікія і розныя і супрацьлеглыя, што гаварыць пра некае замірэнне цяпер не выпадае. Хаця мне падаецца, што вось Лукашенко у гэтым інтэрв'ю Аль-Арабіі упершыню заклікаў абодва бакі да міру. Дасюль ён заклікаў толькі украінскі бок, а цяпер заклікаў абодва бакі. І я не выключаю, што вот на Валдаі Лукашенко, магчыма, прапановаў Пуціну ўсё ж такі пачаць нейкія крокі да пошуку кампрамісу. Вось. Ну, гэта наўрад ці ўдалося, но гледзячы па закрытасці гэтых перамоваў, гэта першы прызнак таго, што пазіцыі бакоў, скажам так, несінхронны, так мякка кажучы, у гэтым пытанні. Ну і, дарэчы кажучы, у апошняй інтэрв'ю Зеленскага таксама там цікавы момант, што ён бачыць у пазіцыі Лукашэнкі больш здаровага сэнсу, чым у пазіцыі Пуціна. Ну так, Лукашенко, можа быць, і заклікае таго ж самага Пуціна да кампрамісу, ну і там, можа быць, ускосна таксама скіроўвае такія месаджы ў бок Кіева. Але вось сам неяк да кампрамісаў не асабліва схільны. Нешта мы не бачым, каб ён пагадзіўся і ўвогуле быў адкрыты да нейкіх нават спробаў кампрамісаў у беларускім грамадстве. Чакаючы Коўла і разважаючы пра биг-діл і не дапускаючы магчымасць вызвалення палітвязняў, ні слова не ідзе пра спыненне рэпрэсій. Кожны дзень мы чытаем пра новыя прысуды, новыя затрыманні, новы нейкі трэш з прыдумваннем, за што яшчэ людзей можна прысануць, як тая сітуацыя з пікніком у скверы, дзе 18 падлеткаў былі затрыманыя невядома што. Кампрамісы, ну так пачынаць з сябе, але я так бачу, што сам да кампрамісаў не гатовы. Так, абсолютно. Внутренние процессы, внутрипалітычныя процессы – гэта зусім іншая ситуация. И тут Лукашенко не готовы до нейкіх пераменаў. И я не думаю, что рэпрэсіі спыняцца, пакуль Лукашенко знаходзіцца пры ўладзе. Тут, бачыце, у чым розніца. Калі з вонкавага гледзячы з пазіцыі вонкавай палітыкі, ён адчувае пагрозу. Ён сам кажа, што Беларусь безабаронена перад украінскімі дронамі.
І калі Украіна сапраўды перайдзе да нейкіх сілавых дзеянняў, то для Беларусі гэта закончыцца дрэнна. То бок гэта ёсць рэальная пагроза, і ён на гэтую рэальную пагрозу рэагуе. Рэагуе як умее, як дазваляюць абставіны, як ён бачыць гэтую пагрозу і спрабуе яе пазбегнуць. Вось, а з унутранага гледзяшча ён не адчувае некага ціску з боку некай часткі грамадства ці часткі номенклатуры. Вось, як не адчувае нейкага новага ціску і з боку захаду. У гэтым плане, то бок ён разумее, што Еўропа падышла да мяжы сваёй санкцыйнай палітыкі, чым яна яшчэ можа напужаць Лукашэнку. Асабліва не вельмі, што можна яшчэ прыдумаць. Злучаныя Штаты скарэкціравалі сваю палітыку і гатовы да кампрамісу ў абмен на вызваленне, але зноў, мне падаецца, яны уперліся ў некую столь. І чаканні бакоў адзін ад аднаго перавышаюць тыя магчымасці, на якія гатовыя бакі ісці. Мне падаецца, менавіта гэта прычына таго, што гэты перамоўны працэс пастаўлен на паўзу і кол пакуль не едзе ў Менск. Вось. Таму Лукашенко чалавек, які рэагуе на пагрозы. І вось дасюль было шмат уяўленняў пра тое, што заўсёды Лукашенко спрабуе быць моцным, што ён не рэагуе на ціск і заўсёды на удар адказвае ударам, што ён баіцца аказацца і ці баіцца, каб яго бачылі слабым, слабаком. Для яго гэта самае страшнае. Характарыстыка, калі на палітыка кажуць, што ён слабак. Таму ён і не адмаўляецца ад слова дыктатар, бо ў яго ўяўленні дыктатар гэта моцны палітык. Вось. Ну а вось у гэтай сітуацыі канфлікта з Украінай Лукашенко гатовы ісці да саступкі, бо бачыць, што сіла на тым баку, бачыць, што ёсць пагроза рэальная, і таму ён адгукаецца на ціск і гатовы ісці саступаць. Таму Лукашенко саступае пад ціскам, калі гэты ціск моцны і калі гэты ціск рэальна яму пагражае. Вось. А ў плане спынення рэпрэсій пакуль ніхто так моцна не націснуў Лукашенко, каб прымусіць яго гэта зрабіць. Таму я не бачу тут нейкіх добрых перспектыў для беларускай унутрапалітычнай атмасферы. Але пауза гэтая надоўга можа зацягнуцца ці не, як лічыце? Цяжка сказаць. Ну, ва всякім разе, цяпер, мне падаецца, пасля таго, як з іранскай вайной, здаецца, нешта яшчэ нема міру, но ва всякім разе праблема не такая вострая, як раней. І таму ў адміністрацыі США трохі больш развязаны рукі. Развязаны рукі і для Еўропы, і для адносін з Расіяй, і, магчыма, і для Беларусі. Ну, ва всякім разе, так вонкава выглядае. Вось, тым больш, што напярэдадні да выбараў у Кангрэс Трампу патрэбен нейкі відавочны поспех. І вызваленне беларускіх палітвязняў можна было б прапанаваць як вось вялікі поспех, як падтрымка вялікага аўтарытэту Дональда Трампа ў свеце. Таму вось гэтыя чыннікі, магчыма, і будуць спрыяць працягу дыялогу. Дзякуй вялікі. На сёння Вось нібыта саміт міру павінен адбыцца ў Злучаных Штатах. Магчыма, гэта таксама нейкім чынам будзе спрыяць перамовам.
Ну да, цікавы такі паварот, можа быть, сапраўды і даляціць да ЗША нарэшце Лукашенко і нешта зменіцца, паварот будзе нейкі. Дзякуй вялікі, на сёння развітваемся. Я нагадаю, што з намі быў палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валерый Карбалевич. Подписывайтеся на яго тэлеграм-канал і глядзіце яго відэо на сайце Радыё Свабоды, на YouTube канале Радыё Свабоды. Дзякуй вялікі ўсім яшчэ раз, да сустрэчы, жыве Беларусь.